вітання. Верміферма Фаланстера, з вами Михась. Сьогодні у нас 25 сакавіка. Ось, і тут ми у випусках Верміферма Фаланстера ми показуємо, як зробити нульові органічні викиди у офісі. Ось я знаходжуся зараз у офісі. І що ми показуємо? Ми протягуємо нашу історію з колоніями, ось червячков. І, як бачите, тут у нас були дві засаджених колонії. Сьогодні ми підкармлюємо ці дві колонії. Я покажу під час цього випуску, як відбувається підкормка. Ось чому, що у нас відбулося тут. Тут у нас було засаджено коли 15-20 червячков, зараз їх більше за 40-50. Ось, це приблизні підліки, вельми шмат молодняка є. Ось, глеба ось така атрымалася, бачыце, што як атрымалася, ну, штосьці яшчэ не перапрыла, але яна годная для пасадкі. Вельмі добрая структура глебы, вось калі сціскаем, яна, ну, такая супешчаная, можна сказаць. Вось гэту глебу мы будзем выкарыстоўваць для пасадкі, а вось гэту тут мы зараз загрузім кампост. Кампост вы ўжо бачылі, як выглядае, але кампост гэта заўсёды прыемна. Вось зараз я паказваю, як выглядае кампост у нас. Ось гэта кампасціруецца ён рэгулярна, раз на 2 тыдні мы дакладна што-небудзь сюда закидываем. Пачаўся такой цікавы кампостны пах. Зараз я пашукаю, дзе у нас максимум сазревшага кампоста. Вось у гэтым баку у нас сазревшы кампост. Так, што мы робім? Трошки його... Ну, ось ён прыблізна так выглядае, і вось пасля будзе вось такая глеба, да? Глядзіце, што мы робім? Мы падсоўваем нашы контейнеры і акуратненько загружаем их. Ось, загружаем ось гэтым таким прыемнейшым, апетытным змесцівам для чарвячкоў. Тут ёсць лісты, тут ёсць усё, каб колоніі чарвячкоў павялічваліся у папуляцыі. Ось, таким чынам складаецца кампост. Нам насамрэч зараз трэба вельмі шмат чарвячкоў, тому што кампост апошнім часам павялічваецца вельмі актыўна. Бачыце, ён такой напалову распаўся, некаторы толькі яшчэ распадаецца. Вось такой кампост. Это то, што кампост складаецца з таго, што мы едзім у фаланстеры і што нам прыносяць неабыякавыя людзі, таму прыносяць нам розныя гнілыя агародніны і все такое. Гэта лепшы падарунак чарвячкам. Ось, ну, дай, трохі дадам такога хардкора. Ось. Это зусім хардкор. Все. Значыць, часткова мы іх зараз я зачыню, каб нам было комфортно далей працаваць. Што далей адбываецца? Все просто. Мы бярэм ось акуратна глебу з гэтага боку і засыпаем. Пах праз некалькі хвілін зусім знікне, і ў нас грунт дасць вялікую асадку пасля, таму што гэты кампост, як вы бачылі, ён не вельмі плотны. Ось так мы робім. Чарвячкі такое абажаюць, і таму яны плавна пераселяцца вось адсюль, яны пачнуць перабягаць сюды. Вось так. Тое самае я прараблю з гэтым бокам, ось, але гэта ўжо будзе не пад запіс, таму што падкасты павінны быць даволі лаканічныя. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ось, і сачыце за нашымі навінамі. З вами был Михась, Верміферма, Zero Waste у вашем офисе або кватэры.